ці можна верыць слівам, якія даюць расійскія СМІ, таксама невядома. Беларускія улады пераконваюць, што незалежнасць гэта святое і ніхто незалежнасць і суверэнітэт зліваць, як кажуць, не збіраецца. Іншая справа, што не ўсе грамадзяне Беларусі вераць у гэтыя абяцанкі. І рыхтуюцца адпаведныя акцыі ўжо на 7 снежня, прычым некалькі адначасова. Пра тое, ці гатовыя беларусы да вулічнай дэманстрацыі сваіх незалежніцкіх настрояў і ці варта заклікаць людзей на плошчу, калі няма ўпэўненасці, што прыйдзе шматтысячная колькасць незалежнікаў. Мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта сустарчыня аргкамітэта па стварэнню партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» пісьменнік Павел Севярынец і актывіст кампаніі «Свежы ветер», заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Я пачну з таго, што вось я толькі што вярнуўся з палаты прадстаўнікоў і размаўляў там з дэпутатамі. Там таксама вельмі розныя настроі. Скажем, Алена Анісім занепакоеная і кажа, што Лукашенко павінен трымацца і адстойваць незалежнасць, не паддавацца, а, скажем, Мікалай Улаховіч, вярхоўны казацкі атаман Беларусі, сцвярджае, што ніхто нічога здаваць не збіраецца, спіце спакойна, пра вас паклапоцяцца. Все ж таки, вось вы, якія у вас меркаванні і адкуль у вас якія ёсць падставы думаць, што все ж таки пагроза незалежнасці ёсць? Давайте з вас, спадар Сергей. Пагроза ёсць, і разумееце, сапраўды тут усе цвярозыя людзі абсалютна нармальна разумеюць пра тое, што не будзе такого выбухового моманту, улады самі не дадуць яго, не дадуць гэты козыр, каб народ адчуў, што менавіта ў гэты момант трэба выходзіць. Это сапраўды, як з жывёльным светам параўноўваючы, скажем так, удаў рыхтуе трусянятка, от ён это загіпнатызаваў яго, глядзіць, і вот трусік, у прынцыпе, як бы так вот стаіць і не варушыцца. Таму, я не бачу сітуацыі на сённяшні момант, ведаючы, як бы наадварот зваротную сувязь, большасць народу не адчувае этой небяспекі. Можна сказаць, конечно, што это вельмі шкада, але ж это так ёсць на сённяшні момант. Такім чынам, па словах спадара Сергея, небяспека ёсць, але народ яе не адчувае. Павел, з чым вы згодныя з гэтых двух асноўных пунктаў, з чым не згодныя? Безумоўна, небяспека ёсць. І веры Лукашэнку і ягоным чыноўнікам няма. Калі гаворыць у адзін дзень сямашка, што мы рыхтуем супольны ўрад і супольны парламент, потым пачынаецца гэта абвяргацца праз нейкія афіцыйныя каналы, то зразумела, што ідзе гандаль. І ў перспектыве это магчыма. У любой нармальнай краіне пасля такіх заяваў стаялі б ужо шматтысячныя грамады на плошчы. Таму пагроза, безумоўна, ёсць. Асноўная частка народу не адчувае. Асноўная частка народу жыве па прынцыпе «я ў палітыку не лезу». Ёсць чарка, шкварка, іншамарка і так далей. Але актыўная частка, свядомая частка людзей гэта адчувае вельмі балюча. Пасля таго, як я заклікаў людзей 7 снежня о 12 гадзіне на плошчу Кастрычніцкую, сотні перапостаў просто выбухнулі сацыяльныя сеткі. Я зараз ледзь паспяваю адпісваць. Людзі не проста занепакоеныя, яны гатовы выйсці. І ў гэтай сітуацыі маўчаць нельга. Нават калі гучаць такія заявы, мінімум павінна быць рэакцыя народа. Інакш маўчанне знак згоды. Таму актыўныя людзі выйдуць. Іх будзе больш, чым мы чакаем. І гэта таксама будзе бачна ўсяму свету. І это будзе бачна беларускаму народу. Можа быць, наша задача актыўных людзей – это штурхнуць народ, які спіць, і сказаць: сябры, прачынайцеся, здаюць, здрада. Таму што па вялікім рахунку тое, што адбываецца зараз, нават калі это тычыцца 30 дарожных картаў, уніфікацыі заканадаўства з расійскім, гэта ёсць антыканстытуцыйная дзейнасць. Это ёсць злачынства, это ёсць здрада. Супраць гэтага народ павінен пратэставаць. Адно ўдакладненне. Колькі дзён назад вы выклалі, агучылі свой заклік выйсці на 7 числа? Это было ў пятніцу вечарам. Пятніцу вечарам. Такім чынам 4 дні. Спадар Сергей, сотні перапостаў, тысячы лайкаў, сотні тысяч каментаў. Ці падстава гэта спадзявацца, што людзі адгукнуцца і выйдуць? Вот, сыходзячы з вашых слоў пра тое, што... Абсолютно. Я лічу, што это не падстава. Я гляджу, што нават, калі паглядзець на статыстыку, 2 мільёны прагляда нехты, чым закончыліся?
У маім разуменні, як бы так, месца падабрана абсалютна неўдалае. Просто на этой вялізнай плошчы нават пару тысяч чалавек будзе выглядаць маленькай кубкай. Так што это знаходка для расійскага тэлебачання. Чаму мы, уласна, як бы так адрэагавалі спачатку таксама здзівіла, чаму, напрыклад, Павел ні з кім не параіўся, ні з кім не пагаварыў, сам сабе нешта ўзяў безадказна, як бы ні за што не адказваючы, ляпнуў і пайшоў сабе збіраць лайкі, да. Таму мы пасядзелі, падумалі, як бы і вырашылі аб'явіць хаця б у падтрымку вот эту вот жывую хвалю. Чаму мы састыкавалі час, каб людзі маглі прыйсці спачатку на одну акцыю, потым, калі хто захоча застацца на другую акцыю. Разумееце, это толькі для таго, каб уратаваць сітуацыю. У маім разуменні, у нармальнай дэмакратычнай краіне так не мусіць быць. Павел, ваш адказ. Тут адказваць нічого не трэба. Чаму вы ні з кім не параіліся? Па-першае, за 2 месяцы да падзеяў я размаўляў з асноўнымі палітычнымі лідарамі. Сергей не з'яўляецца палітычным лідарам, з ім размовы не было. Наконт таго, што у нас павінны быць акцыі, перад гэтым разгон такі своеасаблівы і асноўная акцыя на 7 снежня. Пра гэта мы гаварылі з партыйцамі ў першую чаргу, з асноўнымі вулічнымі лідарамі, якія праводзілі вулічныя акцыі. Сергей да такіх людзей не належыць, таму ён, магчыма, і не ведаў. Потым я правёў больш за 20 сустрэчаў у рэгіёнах. Вы, можа быць, здзівіцеся, але на большасці вулічных акцый, напрыклад, на штодзённай акцыі ў Курапатах зараз большасць, якая стаіць, большасць людзей, якая стаіць, это не менчукі. Это людзі, якія прыязджаюць з рэгіёну. Дык вось, на плошчы будуць людзі з рэгіёнаў першую чаргу. Наступнае, калі зараз пачынаць з абвінавачванняў, карыстацца лексікай там ляпну, збіраць лайкі і так далей, вот это непавага паміж беларусамі, это якраз то і ёсць, што выкарыстоўвае рэжым і выкарыстоўвае Расія. Это катэгарычна рабіць нельга. І я думаю, што ідэя з жывой хваляй і ланцугом і так далей, яна зыходзіць з таго, што абсалютная большасць людзей зразумела. Выходзіць трэба. І выходзіць трэба 7-га. І выходзіць трэба на плошчу Каліноўскага, асабліва пасля таго, як адбыўся цуд з Каліноўскім. Раскрылася гара, выйшаў Каліноўскі з паплечнікамі. Дзе яшчэ збіраць людзей, як не на плошчы Каліноўска, плошчы Кастрычніцкай. Таму тут я думаю, што ўсё проста. Трэба свае крыўды забыцца, трэба свае зайздрасці забыцца і трэба разам рабіць справу. Хто можа плошчу, хто можа ланцуг, хто можа канстытуцыю, хто можа рэформы. Усё гэта патрэбна будзе для незалежнасці. Таму, дарагія сябры, давайце спыняем гэтыя сваркі і ідзем абараняць незалежнасць. Ну, наколькі я разумею, тут вот крыўдаў таких вялікіх няма, ніхто не пайшоў, не сказаў, што ах, вот мы не так ты робіш, поэтому мы зробім у іншы дзень, у іншы час, у іншым фармаце, а тут нібыта так адно дадаецца да другога, каб падтрымаць. Тым не менш, вот вы сказалі, што няма ніякай упэўненасці, што прыйдуць там сотні тысяч людзей на заклік Паўла Севярынца. Дзе упэўненасць, што прыйдуць вялікая колькасць людзей на ваш заклік, каб стаць у ланцуг? Няма ніякай. Мы просто вы адрозніваецеся ад Павла? Менавіта зыходзілі з таго, каб уратаваць сітуацыю, створаную Павлом. Все. Я думаю, што нам трэба ратаваць сітуацыю, створаную Лукашэнкам за 25 гадоў. Безумоўна. А пра Павла ўжо Але ж, хлопцы, 25 гадоў вы выходзіце на дэманстрацыі, чым яны заканчваюцца? А вы што робіце 25 гадоў? Нічым не заканчваюцца. Дык вось, тлумачу. І таму народ не выйдзе, блин. Каб нам не сварыцца і каб нам зараз не раздзіраць вось гэтую адвечную беларускую тэму, хто вінаваты, нават што рабіць не задаем пытанне. Нам трэба разам рабіць. Вы сваё рабіце, мы сваё рабіць будзем. У мяне заўтра наогул суд. Хаджу зараз з чемаданчыкам трывожным, як кажуць, калі возьмуць у любы момант. Разумееце, браць могуць зараз з любой. Я разумею, што вы не будете адказваць за тое мерапрыемства, на якое заклікалі народ. Да, як заўсёды, дарэчы. Абсалютна. Дык вось, адкажам, Сергей. І вы таксама берыце на сябе адказнасць. Ну, чым вы адкажаце? Вы заклікаеце, а потым нехта мусіць несці адказнасць, да? Сергей, тлумачу яшчэ раз. За заклік у нас даюць 15 сутак зараз. Проста за заклік у Фейсбуку. І гэта 15 сутак лічыце, што ў мяне ўжо ёсць. Акрамя таго, у мяне яшчэ суд за акцыю свабодных людзей, таму што мы выходзім пастаянна, нагадваем беларусам, што ёсць пагроза незалежнасці, што патрэбна свабода. От чаму мы ў свежым ветры ставім пытанне пра тое, што нам трэба фармаваць новую грамадскую супольнасць, дзе людзі будуць самаарганізавана выходзіць незалежна ад лідараў. Таму што вот это ўжо пастаянна, я гляджу, это нармальная тэндэнцыя. Статкевіч заяўляе не даходзіць, потым Севярынец заяўляе, потым у спадзяванні, што яго пасудзяць да таго моманту.
Что тут яшчэ сказаць можна? Сергей, я Да. 25 гадоў выходжу на акцыі, Менавіта. выходжу, Да, нікуды не хаваючыся. Я сидзеў каля 6 гадоў. Колькі вы сидзелі ў лукашэнкаўскіх турмах, скажыце, калі ласка. Паша, мяне не сажалі, мяне вывозілі ў лес закапваць адразу. І Разумееш? мяне вывозілі гэтаксама. І што, і чым мерацца мы закончылася? не будзем. Чым Ну, закончылася? давай не Тым, што мы будзем, сидзім да, адзін да, насупраць да. аднаго і сварымся, Так от пакуль нам расейцы трэба збіраюцца новыя паглынаць Беларусь. людзі. Так што заканчвайце вашы сваркі, Сергей. Якія Вы спецыяльна нашыя прыйшлі ў сваркі? гэты эфір, каб сварыцца. Не будзем гэтага рабіць. Не будзем гэтага рабіць, будзем выходзіць на плошчу. Давайте сапраўды не будем сварыцца, хотя сварка можа быць для праглядаў, вот як вы кажаце, для лайкаў яна і карысная, тым не менш, сапраўды, вот што рабіць? Я чытаў і те ж самыя вот наши блогеры-актывісты. Вот Пальчыс пісаў таксама ў Фейсбуку про тое, што магчыма дарма Павел Севярынец вот так вот раптоўна за некалькі дзён заклікаў людзей і паспрабаваў, ну, спрабуе арганізаваць гэтую мерапрыемства на плошчы. Маўляў, трэба рыхтавацца, сур'ёзная ўся справа. Ну, чалавеку, які адзін з якіх вот все ж таки зрабіў дзень БНР 100, можна верыць, што падрыхтоўка патрэбная. Вот все ж таки, як вы лічыце, можа быць, сапраўды трэба было неяк падрыхтавацца сур'ёзна, настроі вывучыць, заклікаць людзей больш грунтоўна? Зміцер, я вам тлумачу. З канца верасня, калі з'явілася публікацыя камерсанта пра дарожныя карты, я размаўляў і з палітычнымі лідарамі, з людзьмі ў рэгіёнах. Я сваю справу рабіў, то есть з тымі, з кім я мог сустрэцца, я сустракаўся і гаварыў, і рыхтаваў. Так? І тое, што будзе, ты людзі, якія прыедуць 7-га, тым ліку і плён працы вось гэтых 2 месяцаў. Я, значит, паставіў тэгі ў сваім пасце ў пятніцу практычна ўсіх людзей, якія маглі быць зацікаўлены, маглі дапамагчы. Там былі і Пальчысы, і лідары палітычных партый, і Мікалай Статкевіч, і Владзімир Нікляеў, проста ўсе. Калі ласка, сябры, вось, больш адкладаць няма куды, застаецца тыдзень. Давайте рабіць, давайте выходзіць. Практыка показала, што гэта спрацавала. Разумееце, людзі зараз гатовыя выходзіць. І акцыі, якія праводзяцца 7 снежня, могуць выбухнуць у інфармацыйнай прасторы і даць адказ. Беларусы хочуць аб'яднання ці не хочуць аб'яднання. Не было б гэтага. Ну, сябры, мы чарговы раз атрымалі паразу. Інфармацыйную паразу, а в інфармацыйнай цывілізацыі это зараз вельмі моцна працуе. Вось і ўсё. Павел, тым не менш, вот сапраўды, вот як Сергей сказаў, нават калі на ваш заклік некалькі тысяч чалавек адгукнецца у параўнанні з тым, колькі збіралі папярэднія акцыі, якія ладзілі палітычныя лідары, на якіх вы спасылаецеся, калі прыходзіла там 200, 300, 500 чалавек, прыйдзе некалькі тысяч на вялікай плошчы. Вот некалькі тысяч. Гэта знак, што усе беларусы не хочуць нейкага аб'яднання і страты незалежнасці. Ці ўсё ж таки нам трэба марыць і думаць пра тое, каб вот у лепшых там краінах выходзілі мільёны на нейкую акцыю, каб выказаць. Зміцер, на плошчу 2010 года пасля закліках у жывым эфіры 8, калі я не памыляюся, кандыдатаў выйшла каля 30 тысячаў чалавек. Такі стан беларускага народа. 25 гадоў білі па галаве дубінкай. 25 гадоў выціскалі самых лепшых за мяжу. Знішчалі проста людзей. Разумееце? Людзі баяцца, татальны страх. Але калі в атмасферы татальнага страху хтосьці падымае сцяг, гэта спрацоўвае. Разумееце? Гэта спрацоўвае. І гэта можа абудзіць асноўную частку народа, якая спіць. На гэта разлік. Гарантыі няма. Спадарства ніхто не дасць гарантый. І зноў жа, я не правадыр, который заклікаў там і все павінны рабіць так, як я. Калі ласка. Беларусы, я прабачаюся, не дурны народ. Ім не трэба пастухі. Ні Путін, ні Лукашенко, ні Северынец, ні хто-небудзь яшчэ. Разумееце, яны здольныя будуць самаарганізавацца і выйсці. І вось тое, што будзе ў нас 7-га, это будзе адказам, наколькі беларускі народ гатовы. Што тычыць колькасці і сілы, ну, не часта гэта вырашае, разумееце? Калі будуць здымаць сусветныя СМІ, дастаткова будзе, як у Евангеліі напісана, 2 ці 3, і Гасподь сярод вас, калі вы сабраліся ў імя Божие, 2 ці 3 за незалежнасць, гатовыя. Калі там будуць 1000 людзей, это будзе вельмі моцна. На пахаванні Каліноўскага было некалькі тысячаў беларусаў. І паглядзіце, як гэта спрацавала, як гэта выбухнула. В прынцыпе, тут сітуацыя, просто это заклік да кожнага чалавека, да ягонага сэрца. Вам незалежнасць это як дыхаць, альбо вам гэта палітыка, альбо вам гэта, не знаю, піар. Вось тут гэта як дыхаць. Чалавек выйдзе, значыць, гатовы рызыкаваць 15 суткамі, тым, што будуць затрымліваць, тым, што будуць праблемы пасля гэтага. Я ўсіх папярэджу ў сваіх пастах. Сябры, апранайцеся цёпла і маральна рыхтуйцеся да хапуна. Гэта можа быць, таму што мы жывем у краіне, дзе пануе рэжым. Але пакуль
уявіце сабе, пакуль я на свабодзе. І пакуль на свабодзе актывісты еўрапейскай Беларусі, якіх маглі ўжо ў панядзелак пасадзіць на суткі. Артыкул быў такі, па якім можна саджаць на суткі. Яны на свабодзе. Можа быць, рэжым выкарыстоўвае гэтую плошчу ў якасці там нейкай перамоўнай карты з Масквой. Маўляў, вось народ супраць. Такое таксама можа быць. Можа быць такое? Перамоўная карта? Можа быць. Уладам, да, улады могуць быць зараз зацікаўленыя, да. Але ж у Ну, мяне... хоць у нечым пагадзіліся нарэшце. Так мы ва ўсім згодны. Для мяне таксама незалежнасць, разумееш, это аксіёма, это базавая. Пытанне, скажем так, у метадах і падыходах усё. Добра, у метадах і падыходах вы у якасці не згодныя былі з Паўлам, што ён так раптоўна аб'явіў гэтую акцыю, у якасці падтрымкі прапанавалі сваю акцыю ланцуга, калі Павел кажа, я да вас прыслухаўся, я адмяняю, што вы прапаноўваеце? Як было б лепш зрабіць? Нема акцыі Паўла і ваша прапанова. Позна ўжо. Зараз уже трэба выкручвацца з таго, што маем. Таму, у прынцыпе, у падтрымку аб'явілі, да, это ланцуг, каб гэты ланцуг потым застаўся на этой плошчы, да, хто захоча. Добра. 7 числа не можа быць так, што не вырашыцца пытанне. У сэнсе, улады не пачуюць, не дачуюць. Можа, там падпісанне будзе не 7 і не 8, а якога-небудзь 15. Ёсць план пра тое, каб працягнуць неяк там далей паказваць уладам, што ўсё ж такі вы не думайце, тыя пару тысяч, якія выйшлі, гэта і сышлі потым. Гэта не ўсё, мы тут за вами сочым. Дмітрий, сэнс у тым, што это самае, па сутнасці масавыя акцыі, яны мусяць натхняць людзей. Глядзіце, 20 год запар, калісьці і мы легіёнам это самае актыўна удзельнічалі, актыўна хадзілі, там штурхаліся з міліцыяй, да чаго это прывяло? Я ўвесь час спадзяваўся, што ёсць больш разумныя лідары, якія скажуць, што хлопцы, там у пэўны момант мы робім это. Чым займаліся, скажем так, нашы шаноўныя, вельмі паважаныя 6 гадоў адсядзеўшыя, і не толькі. Як бы это сабраць людзей, ні за што не адказваючы, вывесці іх на плошчу, каб людзей пабілі, каб пасля гэта была маральная дэмаралізацыя, спад у грамадстве, ўсё. Ну і пасля гэта, разумееце, я трошку адхілюся, можна? Можна. Я задам пытанне пра выбары. Ці ёсць выбары ў этой краіне? Я, напрыклад, апошнія 5 год правёў ва ўкраіне. Я трошку адваліўся ад беларускай сітуацыі. Я заўсёды меў ілюзію, што вярнуўшыся сюды, як бы пры змене ўлады, не ведаю, які момант это адбудзецца, мы выходзім на анаўскую трыбуну і заяўляем это самае, што паколькі ўлада была нелегітымнай, то мы абвяшчаем усе эти дагавары і з Расею тым ліку, што это ўсё нелегітымна, несапраўднае, то бок мы на это не зважаем. Пачынаем мы кансультавацца з беларусамі, якія калісьці там у УАН работалі, якія там аселі, якія з юрыдычнай адукацыяй. Яны кажуць, не, родныя. Я кажу, як то не? Вы, пратэставалі? Вы, абскарджвалі ў сваіх інстанцыях судовых? Вы абскарджвалі гэта ў міжнародных інстанцыях? Не. Больш таго, вы на выбары бегалі? Я кажу, людзі бегалі, да. Так што вы хочаце? То бок фактычна вы прызналі дэ-факта легітымнасць. І разумееш, я шчыра, я не разумею этих людзей, якія гавораць як бы нам адно, а насамрэч это па сутнасці, даруй, Паша, это калабарацыя. Задача Сергея была пасварыцца, выклікаць хайп і так далей. Абсалютна, таму што, па-першае, я шчыра выказваю тое, што трэба зараз новыя падыходы. Выбараў, яшчэ раз нагадваю, которых у нас няма. Я асабіста не ўдзельнічаў, можете праверыць абсалютна ўсё. Я ездзіў па рэгіёнах і заклікаў людзей выйсці за незалежнасць. Зараз на прэзідэнцкія выбары хто рыхтуецца? Першае, это не прэзідэнцкія выбары, а праймеріс. Мы выбіраем адзінага лідара апазіцыі, который лідар абраны можа вырашыць, што будзе байкот, будзе ігнор, будзе пратэст, а можа быць, калі будзе форс-мажор, можа быць, будзе ўдзел, магчыма. Гэта ўсё трэба будзе вырашыць усім разам. Калі няма выбараў, то якія, даруйся, якія адзіныя? Для каго? Падчас прэзідэнцкай кампаніі існуе вакуум улады. Прэзідэнцкая кампанія пераварочвае ўсё. Таму, калі у парламенцкіх альбо мясцовых так званых удзельнічаць, на мой погляд, не варта, у прэзідэнцкіх варта. Але нават я абараню тых людзей, якія, як вы кажаце, бегалі на выбары. Дзякуючы тым, хто хадзіў і арганізоўваў назіранне, ніводныя выбары з 1996 года не прызнаныя міжнароднай супольнасцю. І гэта ёсць той самы падмурак, на якім сусветная супольнасць можа
Де юре і де факта, на якім сапраўды можа быць адмоўлена ў розных дамовах, у тым ліку ў саюзнай дамове і так далей. І аанаўскія сябры вашыя, напэўна, не ведаюць, што падаваліся дзесяткі папераў у беларускія міжнародныя структуры адносна нелегітымнасці выбараў, нелегітымнасці дамоваў, якія праходзілі. Это дзесяткі папераў. Запытайцеся, калі ласку людзей, вы просто, як Піліп з канапель, выскачылі і не ведаеце, што за праца тут вялася, разумееце? Магчыма, яна вялася. Сергей, дайте мне сказаць, я вас слухаў. Дык вось, значыць, гэтая праца вялася. Можа быць, вы можете прад'явіць там какие-то прэтэнзіі, там, ці мне асабіста, многія з іх я прызнаю, так, ці камусьці з лідараў і так далей. Але в цэлым большасць людзей в палітычнай апазіцыі рабілі, што маглі. Калі побач стаіць велізарная Расія, калі б'е вось гэты вось рэжым, дзякуй Богу, што ў нас яшчэ засталася тая самая грамадзянская супольнасць. Мы і абаранялі, каб яна заставалася, разумееце? І мы адказваем, і адказвалі. То можа час усё ж такі па-новаму пачаць глядзець. Дык вось, мы па-новаму і глядзім. І мы даем прастору народнай творчасці. Дзякуй Богу, людзі зараз самаарганізоўваюцца і ўсё робяць як трэба. Я таксама не заяўляў ні ад партыяў, ні ад кааліцыяў, разумееце? Я асабіста, от Павел Северынец, які трохі разумею ў вулічных акцыях, як яны робяцца, калі яны прызначаюцца і так далей. Я заклікаў бы Зенон Пазняк, может быть, вы ему штосьці прад'явілі бы, разумееце? Заклікаў бы Владимир Мацкевич, вы бы не сказали, что он ни с кем не раецца. Павел, я не до персоны, а до месца. Дык вось і я таксама кажу не до персоны, а до месца. Месца плошча Каліноўскага. Якія могуць быць пытанні, разумееце? Добра, а чым вам не падабаецца плошча Кастрычніцкая плошча? Вот іншае месца якое? Глядзі, на той же ж плошчы Свабоды, напрыклад, калі будзе малая колькасць народу, это менш заўважна. Просто тут мы маем агромную плошчу, і нават пару тысяч, паўтаруся, будзе выглядаць як просто як кубка. Ну, добра, все одно подлічаць, дадуць, хай сабе МУС дасць свае звесткі, там скажа, што там было 3,5 чалавекі, назіральнікі ад вясны скажуць, колькі было сапраўды, СМІ таксама падлічаць. Ну, нават калі будзе там 2000 чалавек на плошчы Свабоды, што гэта вырашае? Для карцінкі можа быць яна больш прыгажэйшая, а для Не, тут турбота толькі пра карцінку, ўсё. Не, да калі турбота толькі пра карцінку, тады, сябры, пра што мы гаворым? Это ж не фокусы, это абарона незалежнасці. Ёсць 2000 чалавек, якія выйшлі за Беларусь, значыць, такі зараз стан страху альбо стан грамадзянскай адвагі. Ён ёсць, все, вот з гэтым і трэба працаваць. 2000 людзей, а як 300 спартанцаў, я выбачаюсь, якія падымаюць сцяг, это ёсць нешта, это ёсць кропка апоры, это ёсць чаго пачынаць. Хаця яшчэ раз, цяжэйшая сітуацыя, найцяжэйшая, Сергей. Я ж кажу, тут просто трэба яднацца, брацца пад рукі. Дзякуй Богу, што зрабілі блізу да 12 гадзінаў вось гэтую хвалю. Дзякуй Богу, што не супраць, не супярэчваюць, там у публічнай прасторы там няма значыць, там некалькіх альтэрнатыўных месцаў. Але я паўтаруся, за кожнае альтэрнатыўнае месца это 15 сутак. Вось хто прапанаваў бы, он мусіў бы з гэтым лічыцца. Слава Богу, што пагадзіліся. 7-га трэба выходзіць. Цяпер трэба разам працаваць на той, каб людзей было больш. Таму што ёсць 3 дні. За гэтыя 3 дні можна рабіць перапосты, можна звяртацца да тых самых блогераў, сябры. Все, сварыцца зараз не выпадае. Давайте разам. І выйдзем, і пакажам, і я думаю, што гэта будзе моцна. Вот вы ўсё кажаце там, што вот сабраў я вас тут, каб вы пасварыліся і дадалі мне праглядаў, а насамрэч не. Я сабраў таму, што з аднаго боку ідуць перапосты прапаноў па акцыі свежага ветра, з другого боку севярынца, і дзесьці ў сацыяльных сетках пачынаецца такі, груба кажучы, срач. Там спрабуюць высветліць адносіны, так лепей высветліць адносіны тут і неяк паразумецца, чым і ўсё ж таки вот я да таго хочу сказаць, мы вот все вяртаемся до такой вот магчыма невялікай колькасці, колькі там будзе некалькі сотен, некалькі тысяч, але нават калі некалькі тысяч, ці дастаткова гэтай колькасці, каб давесці уладам, я паўтараю сваё пытанне, што беларусы за незалежнасць, каб улады пераканаць уладу, што падпісваць будь-што-небудзь, дзе будзе пагроза незалежнасці, не варта, бо гэта будзе мець вельмі негатыўныя наступствы. Это пытанне да беларускага народа. Мы можам адказаць за сябе і можам адказаць за сваіх сяброў, за тых, каго мы, можа быць, там прадстаўляем альбо каго мы заклікаем. Ваш прагноз беларускім уладам, некалькі тысяч, вот карцінка з некалькі тысячамі чалавек, давядзе, што гэта небяспечная сітуацыя, нельга нічога падпісваць. Я думаю, што пазіцыя беларускіх уладаў, на жаль, не залежыць ад таго, колькі людзей выйдзе на плошчу. Калі там не будзе стаяць 100 000. Яны ўжо прымаюць для сябе рашэнні. Яны думаюць, што сілы – это Захад і Расія. Трэба манеўраваць, напрыклад, паміж імі. Але ў рэальнасці на гэтай землі сілай павінен быць беларускі народ.
Таму пазіцыя беларускіх уладаў і іх унутранае рашэнне, па-першае, нічога не вырашаюць тут, і па-другое, яны, ну, для мяне прынамсі уже 25 гадоў не валодаюць легітымнасцю. То есть тое, што яны там падумаюць, што яны зробяць, это по вялікім рахунку неістотна. Істотна, што будуць рабіць беларусы, што будзем рабіць мы. Таму што Лукашенко гандлюецца, это бачна, ён гатовы прадаць, гатовы. Пытанне за што? Гатовы яму прапанаваць Москва столькі ці не гатовая? Мы ў гэтых разліках не разглядаемся, альбо разглядаемся як расходны матэрыял. Вот это і кепска. Беларусам трэба выйсці і сказаць: мы народ, мы крыніца ўлады. І беларусы вось тут могуць. Беларусы могуць это зрабіць. Баяцца, але могуць. Я перакладу з мовы палітыка на чалавечую мову. Менш чым 100 тысяч на плошчы нічога ўладам не давядуць. Правильно я кажу? Вот ваше меркаванне. Тое ж самае пытанне вам. На жаль, так. Я тут нічога, як бы так, вот у гэтым плане менавіта новага не скажу. Я пастараюся данесці сапраўды, што за прыйшоў час у маім разуменні наспеў фармаваць новую грамадскую супольнасць. Шчыра прызнацца, на сённяшні дзень, паклаўшы руку на сэрца, што няма ў нас ні апазіцыі, няма ў нас ні палітычных партыяў, у нас ёсць імітацыя. І разумееце, вот прызнаўшы гэты факт, свой час перад канчынай Савецкага Саюза, я памятаю, нехта з эстонскіх парламентарыяў сказаў такую сакраментальную по-свойму фразу, што мы слабыя, таму мы мусіць быць хітрымі. Разумееце, так вот нам зараз вот час усвядоміць, што ў сваёй дзяржаве, на жаль, мы слабыя, да. І таму нам трэба шукаць хітрымі, это што сказаць палітычным сілам, што мы сыходзім, ці што, вот у чым хітрасць? Да не, я б прапанаваў это самае, не старацца зараз стварыць нейкія структуры з нейкімі лідарамі, у тым ліку это датычыць і свежага ветру. Я б прапанаваў, наадварот, нармальным людзям проста збірацца, скажем так, нармальны прыстойны мужчына мае 3-5 сяброў, якім ён давярае. Ён гаворыць са сваімі сябрамі, з гэтымі 3-5 у сваім коле, просіць іх пагаварыць, як бы так, ніжэй, скажем так, каб тыя пагаварылі са сваімі сябрамі, от утвараць паціхоньку такія, як бы так, пірамідкі, разумееце? Давайте улічваць досвед той жа салідарнасці. Давайте ствараць новае, каб мы не залежалі ад лідараў, каб мы не залежалі ад даходу, недаходу кагосьці на мерапрыемства, каб людзі навучыліся самаарганізоўвацца. Тым больш мы маем цудоўныя зараз магчымасці, калісьці 10 год нават таму не было такіх от каналаў сувязі з народам. Зараз мы маем багата блогераў, багата разумных людзей, якія могуць даносіць інфармацыю. Разумееце, таму наспеў час менавіта новых нейкіх падыходаў, новых тэхналогій. Не можна 20 гадоў ганяць народ просто так, каб яны прыходзілі, атрымлівалі дубіну і плечы і разбегаліся. Это ўвесь сэнс дэманстрацыю, якія адбываліся за апошні час. Я разумею, да, мужныя мужчыны, да, паказвалі, што вы 300 спартанцаў, вы згодны. Да народу ісці надо, хлопцы, блин. Вот мы вот задачу таксама ставім у свежым ветры, што нам трэба свежыя людзі. Не тыя, якія былі заангажаваны, не перадзельваць вот гэтыя 3000 чалавек, якія актыў усіх партый разам, не дзяліць іх паміж сабой, не ператусоўваць, а менавіта шукаць новых людзей. Я бачу перспектыву і сэнс толькі ў гэтым. Ну, новых людзей шукаюць усе структуры і усе партыі, і даўно нешта не вельмі добра атрымліваецца. Ўсё ж таки, Павел, вот наколькі рэальна, што вот вы кажаце, на заўтра у вас суд, мы таму на сёння эфір і так прызначалі, наколькі рэальна вы ацэньваеце тое, што менавіта 7 числа вас самога на плошчы не будзе, а вы будете казённыя шчы хлебаць? 50/50. Приблизно 50/50. Што тычыць таго, што сказаў Сергей, я пагаджуся з ім адносна таго, што 3, 5 досвед салідарнасці беларусам патрэбны. Але гэта не адмяняе таксама і палітычных партый. Яны сваю ролю ў Беларусі выконваюць, якія яны не ёсць. Яны слабыя, гэта факт. Это сотні актывістаў, але гэта арганізаваныя на ідэйнай аснове актывісты. Ніхто лепш за беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў не дойдзе да святароў і вернікаў. Ініцыятыву свежы ветер яны просто не будуць слухаць, разумееце? То есть яны будуць слухаць людзей, якія гавораць на той мове, на якой гавораць яны. Ніхто лепш за сацыял-дэмакратаў не будзе працаваць з там рабочымі альбо з там прафсаюзам рэп. Таму па вялікім рахунку гэта функцыянальная адказнасць кожнай з групаў, якая ў нас працуе. Будь то малады фронт, будь то АГП там з прадпрымальнікамі, будь то, значит, кансерватыўна-хрысціянская партыя са сваімі людзьмі, а ў іх ёсць жалезныя людзі, якія гатовыя прыйсці заўсёды на дзяды альбо на плошчу. Таму пытанне тут, разумееце, у тым, каб каардынаваць эту дзейнасць. Дзякуй Богу, зараз стыхійна эта каардынацыя атрымліваецца. Але паўтараю яшчэ раз, мы з вами жывем нават не ў свабоднай краіне, нават не ва ўкраіне, у якой ёсць вялізныя пытанні. Мы жывем у Беларусі, якая 25 гадоў пад рэжымам. Это велізарны прэс. Это просто неверагодны цуд, калі штосьці атрымліваецца.
Таму нават некалькі чалавек на плошчы пад сцягамі это будзе поспех. Сотні людзей это будзе добра. Тысячи это будзе цуд, супер. Калі тысячи людзей перадолюць страх і выйдуць, это будзе цуд. Я шчыра кажучы, ну вот я не ведаю. Можа гэта быць сёмае ці не. Калі гэта будзе сапраўды цуд. Дарэчы, вось вы сказалі пра тое, што раіліся з іншымі палітычнымі лідарамі і што палітычныя лідары. Вот я апроч вас з вашымі заклікамі прыйсці на плошчу, ад іншых нічога не чуў. Ну, в рэальнасці казалі, давайте паглядзім, ці будуць людзі прыходзіць, ці будуць яны выходзіць, напрыклад, на акцыю Статкевіча. Статкевіч 6 кастрычніка в рамках так званай выбарчай кампаніі зрабіў акцыю за незалежнасць. Может быть, вы памятаеце, каля ратушы, так? Прыйшло чалавек 200 в рэальнасці. Ну, 200, значит, людзі не гатовыя выходзіць. Разумееце, калі ідзе рэальная пагроза незалежнасці, калі мы можам прачнуцца праз тыдзень у іншай краіне, тут уже трэба адкідаць усё. Нават 200, 300 трэба выходзіць і казаць, таму што ў гісторыі гэта застанецца. Засталіся ў гісторыі 9 чалавек, якія выйшлі на чырвоную плошчу супраць акупацыі Чэхаславаччыны. Засталіся, хаця многія з іх пасля там паляцелі з працы альбо вымушаны былі эміграваць. І людзі паказалі, што праўда была за імі, таму што Савецкі Саюз разваліўся праз пэўны час. Гэтак жа будзе і з тымі, хто выходзіць на плошчу. Это людзі, якія застаюцца ў гісторыі. Ведаеце, вот я тут днямі размаўляў з Анатолем Шумченко таксама на тэму вот незалежнасці, як прадпрымальнікі паставяцца да пагрозы страты незалежнасці. І ён мне кажа, што беларусам трэба вот што, вот можна прыйсці, вот прыйдзе тут Сергей Бульба, прыйдзе Павел Севярынец да беларусаў і скажа: пагроза незалежнасці. Беларус скажа: дзе? Ну там Лукашенко з Пуціным будуць падпісваць. Што? Вот калі будзе дакумент, дзе будзе напісана, дзе можна прачытаць, тады беларус адчуе, што вот да, вот тут написано, ёсць пагроза незалежнасці і можа выйсці. А зараз вот ён не можа памацаць эту пагрозу руками. Таму я і кажу, вот, што ўсё ж таки я не веру, што вот, сотні тысяч толькі паверычы словам там ці то Сергея, ці то Паўла, ці то яшчэ каму-небудзь, ці то Мацкевіча там ці іншага сабяруцца і выйдуць. Да, раз Мацкевіч сказаў, ёсць пагроза, значыцца пагроза ёсць, мы пойдзем. Не, все выглядае трошки по-іншаму. Глядзіце, абсалютная большасць беларусаў зараз трывожыцца з гэтай нагоды. Трывожыцца. Таму што яны разумеюць, што Масква цісне. Пра гэта ва ўсіх навінах. В расійскіх, в беларускіх, в незалежных гэта паўсюль. І людзі ўсё гэта разумеюць. Але беларусы такі народ трошки партызанскі. Так? Яны глядзяць, выглядаюць з лесу, а хто там выйшаў, а што там адбываецца. І калі ніхто не выходзіць, то все: о, да, таксама мы па сваіх, значит, там лясных катухах сядзець будзем. А калі раптам хтосьці выйшаў, ага, значит, яшчэ за 25 гадоў не ўсіх праўцюжылі, не ўсіх, значит, спляжылі. Гатовыя людзі выходзяць. Можа быць наступны раз, калі будзе, і калі будзе вастрэй, і калі гэта нас кранецца, мы таксама выйдзем. На гэта спадзяванне на тое, што народ, які не дрэмля, глыбока спіць, мы здолеем прынамсі штурхнуць. Разумееце? Прынамсі штурхнуць. Здолееце штурхнуць? Ну, маім разуменні, вот тыя людзі, з якімі я кантачу, яны, напрыклад, не пойдуць на такія мерапрыемствы. Сапраўды я згодны з Павлом, то, што багата хто абмяркоўвае гэтае пытанне, багата як бы нечакана нават для мяне. Напрыклад, у той же ж акадэміі кіравання зайшоў, там як бы людзі просто, ну, звычайны выпускнікі як бы гавораць пра это, ўсе гавораць. Але ж, ну, скажем так, расчараванне, это я не хочу упікнуць чарговы раз, я просто констатую факт. Расчараванне тым, што як бы няма цэнтру прыцягнення сілы, і оно як бы так людзі фармулююць зараз такім чынам, што калі заклікаць, то заклікаць ужо па-сур'ёзнаму. Разумееце? Калі это ўжо, скажем так, апошні рашучы бой, от тады мы выйдзем, да. А так просто пахадзіць і просто вот каб, ну, папіярыць кагосьці з палітыкаў і паслухаць, то, кажа, для этого мы не пойдзем. Ну, вот такая незразумелая ситуация. С одного боку выходзіць і дэманстраваць трэба, а з другого боку, калі будзе сур'ёзная пагроза, тады выйдзем. І ўсё ж таки чаканне ёсць, што прынамсі нейкая карцінка і дэманстрацыя для ўладаў таго, што хвалюе беларусаў, яна адбудзецца. Ну і я спадзяюся, што наша сённяшняя размова, сустрэча ў студыі не скончыцца там нейкай там бойкай за дзвярымі, што ўсё ж такі разыдзеся мірна ў тым сэнсе, што нават паспрабуеце далей координаваць сумесна сваімі дзеяннямі, каб не было далей таких папрокаў, што вот ён заклікаў, з намі не параіўся, а што з табой раіцца, ты не палітык. Прызначыўшы час, да, такі ж вот такі супадае, то мы гэтым ужо сказалі, што мы разам, да. Я думаю, не час зараз для боек і для разборак, трэба рабіць разам справу, трэба абараняць незалежнасць.
Дзякуй вялікі, Павел Северынец, Сергей Бульба, Зміцер Лукашук. Такім чынам, уся інфармацыя ёсць у сацыяльных сетках. Глядзіце, вырашайце самі. О 12 гадзіне у нас у эфіры Жанна Немцова. Пагаворым пра тое, як уяўляюць сваё будучае і будучае сваіх краін маладыя людзі.